Гомельскому областному радио 80 год. Гаворыць Гомель. Вас вітае праграма Гомельскому областному радио 80. Перад мікрафонам я, аўтар і вядучы яе, Михаил Болсун. Жыццё нашай вобласці заўсёды цікавіла не толькі журналістаў абласнога радыё. Калегі з Мінска ды Масквы нярэдка звярталіся з прапановай зрабіць рэпартаж або інтэрв'ю па той ці іншай тэме. У свой час актыўна супрацоўнічалі з рэспубліканскім радыё Евгенія Гаврилова, Рыгор Нафтолін, Анатолій Рыдкін, Александр Потапенко, Миколай Козейка. Не быў у баку ад гэтай справы і я. Некаторыя мае калегі перадавалі плёначныя матэрыялы для ўсесаюзнага радыё. Але я быў вельмі здзіўлены, калі аднойчы раздаўся тэлефонны званок з Масквы і корэспандэнт усесаюзнага радыё Ігор Григор'ев прапанаваў прыняць удзел у праграме «Саюз». Чаму мне? Адказаў, параілі журналісты з рэспубліканскага радыё. Гэта перадача выходзіла па суботах, апоўдні, прычым у прамым эфіры, і асвятляла самыя розныя пытанні жыцця былога Саюза. Мне трэба было падрыхтавацца да размовы па праблемах чарнобыльскай катастрофы. Скажу шчыра, што да гэтага ў прамым эфіры мне працаваць не даводзілася, таму нават сумнення было, ці спраўлюся. Наколькі мог, распрацаваў тэму. Тэкста не пісаў, а проста зрабіў некаторыя накіды, якія маглі спатрэбіцца падчас перадачы. Бо ўжо тады пераканаўся, што гутарковая мова лепш успрымаецца радыёслухачамі. Тэхнічнае забеспячэнне майго выхаду ў эфір забяспечылі інжынер радыётэлецэнтра Геннадзь Семенцов, гукарэжысёр Галіна Пратапопова і аператар Людмила Платонова. На пачатку ў эфіры працаваў журналіст з Кіева, затым наступіла мая чарга. Аб чым ішла размова, сведчаць тагачасныя накіды, якія выпадкова захаваліся ў мяне. Радыяцыйная абстаноўка ў вобласці тады не давала падстаў для аптымізму, бо 2/3 радыёнуклідных ападкаў выпала ў Беларусі і асабліва пацярпела Гомельшчына. І хоць прымаліся меры і ў першую чаргу па адсяленню людзей, казаць аб станоўчым вырашэнні гэтага пытання ў 1990 годзе яшчэ не даводзілася. Не былі поўнасцю пераселены жыхары нават з такіх населеных пунктаў, дзе забруджанасць радыёнуклідамі 40 кюрый і больш. Праблемай заставалася жыллё для перасяленцаў. Калі ў першы год будаўніцтва пасёлкаў вялося хутка, то потым гэтыя работы па розных прычынах пачалі зацягвацца. Насельніцтва вобласці мела патрэбу ў пастаянным медыцынскім наглядзе і абследаванні, бо ўжо на той час захворваемасць шчытападобнай залозы у параўнанні з даварыйным узроўнем павялічылася ў 2 разы, вырасла колькасць анкалагічных захворванняў і цукровага дыябету. База медыцынскіх устаноў была слабай. Назіраўся вялікі дэфіцыт кадраў, дыягнастычных цэнтраў. На жаль, вастрыня праблемы ў шэрагу дырэктыўных органаў былога Саюза прытуплялася. Многія законныя патрабаванні, а дзе-нідзе і крык душы насельніцтва расцэньваліся як ірвацтва, месніцтва і не знаходзілі разумення падтрымкі. Недаравальна марудна ішло вывучэнне вынікаў аварыі. Не было адзінай канцэпцыі бяспечнага пражывання на забруджаных тэрыторыях, уззеяння малых доз радыяцыі на арганізм чалавека пры працяглым пражыванні ў нашай мясцовасці. Доўга цягнулася дыскусія вучоных аб так званай 35-бэрнай канцэпцыі. На такіх негатыўных фактах я спецыяльна засяродзіў увагу слухачоў былога Саюза, бо маштабы праблем патрабавалі аб'яднання сродкаў і сіл. Вядома, у перадачы я расказваў і аб станоўчых момантах, і ў прыватнасці аб дзейнасці штаба МАГАТЭ, які тады працаваў у Гомелі і меў намер ажыццявіць незалежны міжнародны праект па ацэнцы вынікаў катастрофы на здароўе людзей у забруджаных раёнах Беларусі, Украіны і Расіі. Да гэтай справы былі падключаны вучоныя з 20 краін. Ужо тады у перадачы ішла размова аб будаўніцтве спецыяльнага медыцынскага цэнтра ў Гомелі з дапамогай замежных фірм.
Былі вызначаны аб'ёмы работ і нават паабяцаны грашовыя сродкі. Але жыццё унесла свае карэктывы. З распадам Саюза будоўля была замароджана, а пазней увесь цяжар па ўзвядзенню гэтага важнага аб'екта ўзяла на сябе Беларусь. Прэзідэнт краіны Александр Лукашенко трымаў пытанне пад сваім кантролем. І вось вынік. Сёння ў Гомелі працуе рэспубліканскі навукова-практычны цэнтр радыяцыйнай медыцыны і экалогіі чалавека, дзе сканцэнтраваны сілы вучоных, самае перадавое абсталяванне тэхналогій па вырашэнню пастаўленых задач. Дарэчы, мне тройчы даводзілася выходзіць у прамым эфіры на всесаюзнае радыё. І не толькі па чарнобыльскай тэматыцы. У адной з перадач расказаў пра эканамічнае і сацыяльнае развіццё калгаса-камбіната імя Урыцкага Гомельскага раёна, а пазней аб арганізатарскай і выхаваўчай ролі кіраўніка на прыкладзе шэрагу гаспадарак вобласці. Успаміны аб гэтым захаваліся самыя прыемныя. І не таму, што мой голас гучаў на былы Саюз, а таму, што меў магчымасць хоць крыху расказаць жыхарам вялікай краіны аб нашай Гомельшчыне, аб яе людзях, якія перад чарнобыльскай бядой не схіліліся, і ў працы заўсёды самаадданыя, і ў жыцці шчырыя і вясёлыя. Вось і скончылася яшчэ наша адна перадача. Чакаем вашых водгукаў, прапаноў. Пішыце 246 050, Гомель, Пушкіна 8, абласное радыё, або тэлефануйце 77 61 16 ці 777 200. Я ж Михаил Болсон, развітваюся з вами. Усяго найлепшага, шаноўныя. До новых сустрэч у эфіры. Гомельскому областному радио 80 год.